перш за все, возникае пытанне, ці адольная гэта наша імпрэза. Што яна не грандыёзная, я думаю, так сказать, кідаць адразу, потому что рух тут такі. Некалі больш за 70 год была у Менску беларуская хатка. Ну, ад беларускай хаткі вот рух такі праз час до гасцёўні Голубка, я скажу, что, конечно, не самая грандыёзная. Але все-таки эта імпрэза вельмі важная, вельмі значная. Значная, перш за ўсё, тым, што яна долучае нашу нацию до сусвету, калі хочете, до космоса, так сказать. Бо тыя ідэалы вялікай французскай буржуазнай рэвалюцыі, на якіх падняўся геній Касцюшкі, яны актуальныя былі не толькі для свайго часу, але і для наступных часоў, для ўсяго 19 стагоддзя, а таксама і для 20 стагоддзя. А што датычыць беларусаў, так яны як ніколі важныя і для нас сёння. І яшчэ, я думаю, што ў бліжэйшы час будуць таксама вельмі важныя. Бо яго ідэалы, воля, роўнасць і незалежнасць, ці можа быць сказаць, што яны дасягнуты ўжо ў наш час. Я б тут хацеў запярэчыць гаспадару Трусаву. На жаль, яны зноў, як і раней, недзе, так сказаць, мроюцца наперадзе. Нема ў нас ні вольнасці, ні волі і незалежнасці, і роўнасці няма. Мы толькі да гэтага імкнемся. У той час, калі ўсё-такі барацьба Касцюшкі не была дарэмнай, ўсё-такі для свайго народа, ну, я маю на увазе в данном выпадку номінальна, для Польши, можна сказаць, што гэтыя ідэалы ўсё-такі здзейсніліся ў значнай меры. Калі мець на увазе, што Касцюшка таксама змагаўся і немало прыклаў, так сказать, свайго таленту, высілкаў для незалежнасці амерыканскага народа, то таксама, конечно, амерыканцы дасягнули, так сказать, того, за што змагаўся Касцюшка. А вот што тычыць беларусаў, то, на жаль, так сказать, я б гэтага не сказал. Відаць, трэба прадоўжыць. Відаць, трэба змаганне за ідэалы Касцюшкі будзе продолжать придется для беларусаў і ў наступным стагоддзі. І у неабходнасці гэта пераканаўча сведчыць, і гэта сціплая, может быть, маленькая, але вельмі пэўная выстава, на якой мы цяпер прысутнічаем. Таму я хацеў бы перш за ўсё сказаць дзякуй мастакам, скульптарам, якія ў наш, так сказать, непросты час все-таки знайшлі у сабе сілы скіраваць свой талент ад вядома якога, так сказать, напрамку зусім іншым, у напрамку, так сказать, служэння ідэалу свайго народа. Дзякуй ім за гэта.